Вельмі добра, што вы завіталі на это сустрэчу, таму што я на самой справе лічу яе такой нават пробнай, таму што я першы раз выступаю з такой тэмай, і это абумоўлена тым, што ну, часта тэма ўстойлівага развіцця ўспрымаецца як такая ну, нудная, нейкая такая занадта тэарэтызаваная, нейкая, што за імі это ёй займаюцца там нейкія толькі такія важныя спецыялісты ў даследчых інстытутах і універсітэтах. І людзі, ну, можа, з-за тэрміна ці яшчэ што, ну так не ставяць яе ў прыярытэты сваіх цікаўнасцяў. І я вырашыў і прапанаваў, і дзякуй віртуальнаму універсітэту, што прынялі маю прапанову вот такую тэму зрабіць. І зрабіць яе з двух частак, пра гэта я потым раскажу. Такім чынам, як выкарыстоўваць тэорыю ўстойлівага развіцця ў штодзённым жыцці. Па-першае, што такое штодзённае жыццё, мы ўсё ведаем. Гэта мноства розных справаў, мноства розных дзеянняў, і там ёсць і тыя, што мы робім кожны дзень, і тыя, што час ад часу, і тыя, што здараюцца вельмі рэдка. І я вот на працягу амаль, ну, колькі ўжо з 2000 года я займаюсь тэматыкай устойлівага развіцця. Калі ўзначаліў праект, міжнародны праект ПРААН і Міністэрства эканомікі Беларусі па распрацоўцы нацыянальнай стратэгіі ўстойлівага развіцця Рэспублікі Беларусь. І вот з тых часоў я накапліваю інфармацыю на это, гляджу на з'явы, на розныя працэсы, якія адбываюцца якраз з пункту гледжання такіх этих прынцыпаў устойлівага развіцця, як кажуць замежнікі, through lens, праз лінзу устойлівага развіцця, з такім з таго, ці это як суадносіцца это, што адбываецца з тым, як аб гэтым гаворыць тэорыя ўстойлівага развіцця. Прычым это тычыцца не толькі таго, што вот адбываецца сёння і потым будзе заўтра ці паслязаўтра, але это можна глядзець і назад. І я вот калі глядзеў назад у, так сказаць, пражытыя гады, таксама бачыў і знаходзіў такія добрыя прыклады, добрыя моманты, которые якраз былі звязаныя з тэматыкай устойлівага развіцця. Яны ўвайшлі ў мае нейкія публікацыі, лекцыі таксама. То бок, як бы наша былое жыццё, это таксама туды, вандроўкі туды таксама бываюць вельмі карыснымі. І пытанні да сённяшняга разгляду вось такія. Это як пераўвасобіць прынцыпы ўстойлівага развіцця ў канкрэтна эфектыўныя дзеянні, што такое праекты на прынцыпах устойлівага развіцця, чаму супрацоўніцтва з мясцовай грамадой карысна для асабістага жыцця, як это рабіць, і як спрыяць пазітыўнаму ўзаемадзеянню з прыродай на асабістым кутку зямлі і ў прынцыпе. Вот, ну, мы паговорым і пачнём на самой справе размову эту з гэтых пытанняў. Можа, нават мы зробім у працэсе крышачку перарыентацыю на больш тыя, што вас цікавяць, таму што для мяне, я вот тут падрыхтаваў для занатовак вашы рэакцыі, вашы прыклады таго, як, напрыклад, калі вы пазнаём, што змянілася ў вашым жыцці. Ці былі такія моманты, калі вы падумалі, о, як добра, што я это ну, заняўся ці паслухаў гэтай моманты. О, бачыш, я ведаю нейкі адказ раней падрыхтаваны ўжо да нечага. Это таксама будзе, я буду вельмі ўдзячны, калі вы раскажаце пра такія моманты. І каб, ну, я бачу, тут людзі ёсць, которые слухалі мае лекцыі ранейшыя пра канцэпцыю ўстойлівага развіцця, але ёсць некалькі новых, і я буквально некалькі хвілін прысвячу успамінам пра канцэпцыю ўстойлівага развіцця. Першае, што важна, я лічу, это тое, што канцэпцыя ўстойлівага развіцця з'яўляецца найбольш шырока прызнаным поглядам на пераўтварэнне свету, таго, што поглядам на тое, як куды павінна рухацца наша чалавецтва, як павінна выглядаць зямля і так далей, і розныя ўзаемаадносіны паміж чалавекам, прыродай і паміж людзьмі. Это
асноўны такі падыход, які існуе. І можаце вы сустрэць, канешне, і іншыя погляды, которые могуць сказаць, што ў мяне ёсць лепшы. Магчыма, у нікога некага ёсць лепшы, але вот зараз на ўзроўні Арганізацыі Аб'яднаных Нацый большасці краін свету прызнана вот эта канцэпцыя, яна стаіць у цэнтры многіх распрацовак, многіх розных дакументаў. Апошні, вот, напрыклад, такі значны это вот это мэты устойлівага развіцця, якія пачаліся з 2015 года. І далей многія ўжо, бачачы такую як бы сітуацыю, што эта канцэпцыя ўжо набрала сілу, скажем так, яе прызналі, то пачынаюць прапаноўваць свае нейкія погляды, падыходы для рэалізацыі этой канцэпцыі, то бок ісці разам можа неяк. Ну это таксама мы па гэта пагаворым. Сама канцэпцыя устойлівага развіцця ўзнікла ў сувязі з абвастрэннем экалагічных, сацыяльных, эканамічных праблем. Той, хто глядзеў мае лекцыі, можа убачыць, што кожны з гэтых малюначкаў это асобныя слайды, асобнае тлумачэнне было, але ідём далей. І важна тое, што было прызнана даследаваннямі і у працэсе падрыхтоўкі розных справаздач для навуковых устаноў, для Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, што магчыма зрабіць это, магчыма дасягнуць устойлівага развіцця. Зроблена такі вывад, што можна зрабіць так, каб чалавецтва задавальняла сённяшнія патрэбы і не стварала праблем для будучых пакаленняў вырашаць іх праблемы, то бок перадаць планету, там, тэрыторыі, краіны у не такім не дрэнным у параўнанні з сённяшнім днём выглядзе і думаць аб тым, што будучыя пакаленні, ну, як бы будуць пытаць і ацэньваць тое, што мы зробім з зямлёй. Адначасова вельмі важны момант у тэорыі ўстойлівага развіцця это суадносіны прыроды, грамадства, эканомікі. Раней там у верхнім кутку был часцей за ўсё і зараз, в прынцыпе, сустракаецца такая ілюстрацыя устойлівага развіцця, калі ёсць баланс паміж прыродай, грамадствам і эканомікай, і там, дзе оно так ураўнаважваецца, это дасягаецца ўстойлівае развіццё, але больш сучасны, больш правільны падыход это тое, што прырода ўсё ж такі займае большую частку нашых усяго таго, што ёсць на зямлі, і грамадства это толькі чалавецтва, это толькі частка прыроды, яна знаходзіцца там унутры, а эканоміка толькі частка дзеянняў грамадства. Такім чынам это нераўныя такія долі, нераўныя сферы, і заўсёды трэба думаць аб тым, што вот первичный момант это тое, што любое наше дзеянне, яно звязанае, можа паўплываць на прыроду, можа такі прыродацэнтрычны аспект у нашых развагах на эту тэму. І я заўсёды пачынаю з таго, што паказаць слухачам і тым, хто ўжо зацікавіўся, што ёсць мноства прынцыпаў устойлівага развіцця, іх некаторыя налічваюць дзесяткі, чуць не да сотні, і розныя яны нават так, што фармулююцца па-рознаму ў выглядзе нейкіх крокаў, дзеянняў, рэкамендацый, абмежаванняў нейкіх такіх. І ў данным выпадку я напомню, што 5 вот у нас ёсць прынцыпаў устойлівага развіцця. Першае арыентацыя на образ жадаемай будучыні. Другое это экалагічны імператыў, то бок аддаваць перавагу інтарэсам прыроды. Далей збалансаванае развіццё, тое, што я казаў, баланс прырода, эканоміка і грамадства, потым мясцовыя ресурсы і інавацыі. Этот прынцып я прапаную выкарыстоўваць для вот этой нашай працы, якой мы займаемся, таму што большасць нашых тут момантаў якраз звязаныя з мясцовым развіццём. Вот сённяшнім днём тут, напрыклад, мы не кажам, магчыма, этот прынцып тут не будзе працаваць на працы, калі будзе разбірацца пытанні там узаемадзеяння
чалавецтва і іншых цывілізацый, але вот для таго у той сферы, дзе мы працуем, это вельмі важны такі падыход арыентацыі на мясцовыя ресурсы і партнёрства, якія вот тут вот у выглядзе гусінага кліна мы заўсёды падрабязна разбіраем. Что же у нас такое же устойлівае развіццё ў штодзённым жыцці? Много ёсць як бы структурирований таго, што такое штодзённае жыццё. Я просто накідаў такое сярэдняе, не прэтэндуючы на канчатковасць і на нейкі такі навуковы тут падыход, але тое, што забірае у нас асноўная частка часу жыцця, это здаровы сон, карыснае харчаванне, гігіена і падтрымка здароўя, быт спажывання. Тут, напрыклад, тое, што мы шопінг уваходзіць, адпачынак, хобі, праца, вучоба, адукацыя, самаразвіццё. Калі ўзнікне вас жаданне дапоўніць, калі ласка, можна таксама прапаноўваць тут нейкія ці змены. Але это для таго, каб я просто выбудаваў сваё выступленне вот по таким прыкладна парасклаў усё по таким паліцам. І глядзіце, я выдзеліў праца, вучоба, адукацыя асобна чырвоным колерам, таму што ў нас адбудзецца 3 снежня наступнае значит, занятак по этой тэме. І сёння вот мы будем разглядаць вот эту частку як бы наша штодзённага жыцця без працы, вучобы, адукацыі. А там потым паглядзім і больш падрабязна спынімся на гэтых пытаннях. Ну і вось, тут падыходы такія. Я на працягу многіх гадоў вывучэння тэорыі ўстойлівага развіцця, практык устойлівага развіцця, літаратуры і дзеянняў, много вандруючы па свету, я пабываў больш чым 30 краінах, 35, можа, краінах свету, у многіх менавіта на канферэнцыях устойлівага развіцця. І калі вот паспрабаваў як бы акрэсліць і зафіксаваць такія моманты, якія звязаныя з вот карысцю, што мы можам узяць з таго, вот, напрыклад, я займаўся устойлівым развіццём і праз гэтую прызму глядзеў на тое, што адбываецца ў гэтых краінах, глядзеў на літаратуру і так далей. Ну, першы момант бліжэй да прыроды. Ну, таму што, канешне, вот ёсць такі момант вот, звязаны з урбанізацыяй, забруджваннем і ўсім шумам ад гарадоў, ад транспарта і так далей, то звязаныя з устойлівым развіццём прынцыпы якраз арыентуюць на тое, што ўсё ж такі памяншаць вот этот уплыў негатыўны, а прыродны такі як бы эталон, ён застаецца такім, да якога мы б хацелі прыйсці, нават калі б это такія моманты там індустрыялізацыя, урбанізацыя развівались вельмі так, ну, працягвалі, яны і працягваюць вельмі актыўна развівацца, але нават у фантастычных розных там апавяданнях мы можам сустрэць такія, што там жывуць вакол гарады, але пад нейкім купалам там каб не ліліся туды нейкія шкодныя дажджы кіслотныя, каб не ішоў там туды там дождж, таксама нейкі паветра забруджанае і так далей. Бок вот этот момант. Далей свежае паветра, цішыня, это вот адзін з кампанентаў гэтага ўсяго. Знізіць тэмпературу ў пакоі. Ну, просто тут ён можа нават не зраўніваецца з гэтым, але вот колькі я бываў, мы здаецца, нават можа і не сутыкались так, а ў краінах, якіх больш рынкавыя эканомікі і дзе якраз звяртаюць увагу на эканомію ресурсаў, што з'яўляецца частка адным з пунктаў па прынцыпу ўстойлівага развіцця, то там вот это вот вельмі важны момант, што не паліць дарма ресурсы. І вот я быў у Ноцінгеме, напрыклад, вывучаў Англіі
нам там мне далі такі плакацік, ён называўся «100 карысных парад на будучыя 100 гадоў». І там написано: стало в комнате холодней, не спешайся повеличивать теплыню, температуру своим вот этим регулятором, а спочатку одень нейкае теплое адзенне, свитер там, утеплись, и все будет нормально. Далее ідзе арганічныя прадукты. Конечно, это таксама частка дзеяння у сферы ўстойлівага развіцця. І я сустракаў вельмі такія добрыя прыклады, калі простыя людзі самі сабой арганізуюць такія сістэмы, якія дазваляюць ім, вот, напрыклад, кошык з вёскі і скрынка ад аднадумцаў. От быў я у сябра ў Італіі, ён мне кажа: «О, Олег, я зараз табе пакажу, як тут у нас функцыянуе такая, ну, як скажам, сетка тых, хто хоча задавальняць свае патрэбы ў ежы і праз якасную натуральную ежу». І гэты момант да яго прыехаў яго знаёмы, яны там спісаліся па нейкім чаце, і прынёс скрыначку такой прадуктаў. Там была нейкая зеляніна, там быў сыр, там была бутэлька хатняга віна, і ён это забраў, а са свайго боку аддаў аліўкавы алей, які яго бацькі, это было ў Таскане, вырошчваюць там, значыць, у гэтым рэгіёне, і ён, ну, можа сказаць, што маё гэта алей добрай якасці, не паднята там да нябес, да вышыні гэтая цана, яна такая справядлівая. Вот яны там абмянялись паміж сабой. Такія ж самыя, ну, кошыкі з вёскі многа дзе укаранялі і ў іншых момантах. Я такой прыклад бачыў у Злучаных Штатах Амерыкі, калі такі аўтобусік пад'язджае, там уже чарга стаіць, як клуб такі. У Германії вельмі добра. Так што в Беларусі я б не сказаў, што яно так вельмі развіта, але элементы існуюць. Это перадаюць там і так далей. Далей, пасля этих арганічных прадуктаў, мясцовых прадуктаў ёсць стрыманасць у ежы. І вот тут якраз я не так давно сустрэў вот эту прымаўку японскую, харахачибу называется. Ешьте, пакуль не насыціся на 80%. Ну, потым мы так абмяркоўвалі, і у нас і таксама было такое, што ну, не трэба аб'едацца, не трэба, ну, так, але это, ну, мы, можа, не дасягнулі такіх доўгіх працягласцей жыцця, як японцы і так далей, то бок можна паглядзець, што японцы так робяць, і адны з самых доўгажывучых жыхароў нашай планеты. Тут прыклад яблыкаў, которые, значыць, мясцовыя, і яшчэ ёсць момант звязаны з тым, што рэкамендацыя «наведай мясцовы кірмаш». І это таксама тут ідзе такая спалучэнне не толькі момантаў, звязаных проста са здароўем чалавека і яго адчуваннем, а яшчэ і з сацыяльнымі момантамі сувязяў з мясцовай супольнасцю. Таксама, калі мы, напрыклад, былі па адной праграме у Злучаных Штатах Амерыкі, то гаспадыня, дзе мы жылі, яна сказала: а вот нам там нават дактары раюць, і там пажылыя людзі, што кожны там выходны дзень, адзін з выходных дзён ідзіце на рынок, а рынок так зроблен, што там ідзеш, ну, по кругу, так можна сказаць. І што калі яна сказала, мы там дамаўляемся, напрыклад, сустракацца, як такі клуб, там не згубіш адзін аднаго, будзеш ісці, абавязкова сустрэнеш, ужо ведаеш, у каго ты што купляеш, уже пагаворыш, а чаму там это не такое, а гэта не такое, а што ёсць новае, даведаешся нейкіх. І это сацыяльны момант, который таксама вельмі карысны для здароўя чалавека. І там же мы бачылі такі прыклад у адным мясцовай супольнасці на такім у мікрараёне горада, который быў, ну, з краю горада,
мы ім задалі пытанне: А які вот у вас быў праект па развіццю мясцовай супольнасці, который вы лічыце самы такім, ну, быў карысны і такі эфектыўны? І яны сказалі: А вот праект па стварэнню мясцовага кірмаша. А мы кажем: "Ну, ничего себе, что там же за кирмаш такие? Покажите нам". На нас привели, а там просто вот так само такие, ну, стол буквой "П" стоит, ну, может, там кожаный бок этой "П", там по 4-5 метров, такие довольно, ну, не сярэдние по меру. Там и нейкий зроблены дах, каб не зацікала вода, калі дождик цече. И они говорят: "Во, это изменило наше жыццё". Мы, ну, расскажите. Во-первых, мы стали реально продукты куплять, их стали привозить фермеры из Новоколец. По-другое, доведались люди, которые вот шукали жилье, квартиру, там здымать и все, и стали их казать: "О, так у вас там додатковая якость життя, так мы тогда тут будем снимать". И у нас повысились ну, цены на сдачу жилья, а мы за это зарабляем. А это такі, ну, просты падыход, і тым больш, што вот, напрыклад, у Беларусі это ж заўсёды было, традыцыйна існавала. Яно зараз ну, і працягвае існаваць, але вот каб этаму прыдаць яшчэ крышачку такі, ну, больш арганізаваны, больш камфортныя умовы там стварыць да этого, вот этого часта не хапае. А тое, што па ўсім свеце эта тэма ідзе як такая адна з праектных, то я недавно даведаўся пра такі праект, што адзін польскі муніцыпалітэт пасябраваў, зрабіў, значыць, сяброўства з муніцыпалітэтам аднаго гарадка з Інданезіі, і дзе асноўны момант такой інфраструктурны быў будаўніцтва невялічкага такого павільёна для продажу садавіны, гародніны, рыбы, у іх там рыба, мясцовымі беднымі жыхарамі. І вот это было много фотаздымкаў, во, якія малацы, перадалі, так прыехалі з Польшы, навучылі в Інданезіі. Стрыманасць я казаў, фізічная актыўнасць, все это ведаюць, прыродныя сродкі гігіены таксама. Тут часам я такое таксама сустракаў у тых маіх сваіх італьянскіх сяброў, што яны, каб не выкарыстоўваць такія некарысныя хімічныя сродкі для мыцця посуду, набіралі у іх там дрэвы, лімонныя дрэвы, ну, як у нас недзе яблыкі у перыяд вельмі добрых уражаяў. Все унізе валяецца, колькі хочаш этих лімонаў, бяры, што хочаш з імі рабіць. Так яны іх перамалывалі ў такую, ну, як бы масу, такую пюре, дадавалі нейкай солі простых таких там ці што там соды, не ведаю, нейкіх дадавалі пару інгрэдыентаў, напэўна, это можна знайсці ў інтэрнэце. І все, посуд мылі вот такой штучкой. І яна нормально вымывала ўсё, і яны казалі: "О, глядзіце, вучыцеся ў нас". Ну і сацыяльная актыўнасць, это я ўжо сказаў, што вот это вот наведай мясцовы кірмаш, і не толькі мясцовы кірмаш, а так пабудавана ў многіх краінах, што яны, напрыклад, частку сваіх сродкаў на мэты там сацыяльныя, на мэты падтрымкі там бедных і так далей, даюць вот праз такія розныя мерапрыемствы. Ну, бывае пры царкве это робіцца, бывае просто такі нейкі мясцовае свята. І вот там мы прыходзім на мясцовае свята, і яны кажуць: "Тут трэба купіць білетик, у которую ўваходзіць там нейкае напой і можа буцербродзік, але яны каштуюць значна больш, ну, цана высокая, таму што яны збіраюць это і потым на дабрачыннасць, на падтрымку бедных, на падтрымку нейкіх сацыяльных праграм і гэтак далей. Такім чынам, это вот все ідзе ў кантэксце ўстойлівага развіцця. Так што это не проста парады чалавека, а парады з пункту гледжання ўстойлівага развіцця. Далей. Момант. Можа быць, у вас будзе нешта на тыя папярэднія тэмы, хто-нибудь хоча таксама что-то там сказаць, калі ласка. Мне б не хацелось тут увесь час толькі гаварыць і гаварыць, а можа нехта з удзельнікаў скажа
так скажем, ваши ідэі ці што вы так падобнае сустракалі ў гэтых, ну, у гэтым рэчышчы з пункту гледжання вот такога? Ёсць такія жаданні, вот там у чаце нехта што-то напісаў, я не бачу, Пішуць, што пытанняў няма. пытанняў няма. Ну, добра. Так, сейчас я яшчэ скажу, што там яшчэ былі моманты, звязаныя з так, э ну і яшчэ вот пра тое, ну так, это мы яшчэ будзе наперадзе. Так, потым быт спажывання. Ну, тут ёсць цэлыя вялікія тэорыі, называецца sustainable consumption, устойлівае спажыванне. І яно эта тэма была тэмай многіх канферэнцый, многіх, так скажам, навуковых даследаванняў і разглядалась заўсёды з пункту гледжання як і бізнеса, і чалавека, жыцця. І вот адна з самых, калі ўсё это абагуліць, то будзе вот прыкладна такая перавёрнутая піраміда. Калі мы казалі нешта, што рэцыклінг, то бок збор адходаў і перапрацоўка гэта, ну, нейкае дасягненне, гэта такое, што, ну, да чаго мы павінны, ну, заўсёды адсправаздачыцца, можам сказаць. Да ў нас все мы собираем и на перапрацоўку отдаем. Вот это мы такие лидеры. На самой справе это уже не лидерство, это уже частка дзеяння, бывае важная частка, потому что тут вельмі уплываюць канкрэтныя умовы асобных людзей, як і там стылю жыцця, магчымасцей і бізнесу таксама. Але перший зараз, бачите, на самый верх переместилась, як бы пирамида перевернулась. И адмова просто. Это тема минимализма, дематериализации життя. Вот это что. А може не треба стільки всього. Давай подумаем, як это зробити не без этого. І ўжо даволі даўно я калісь занимаўся такім тэмамі, там тым ліку вот транспартнае абслугоўванне насельніцтва, занимаўся праектамі, то сустрэў такой, значит, момант, што у развитых у эканамічна развітых краінах запісана у заканадаўстве, што, напрыклад, нейкія выдаткі на транспартнае будаўніцтва, напрыклад, на новую дарогу, можна рабіць толькі тады, калі пралічаны, калі это самы лепшы варыянт у параўнанні з тым, каб што не рабіць эту дарогу. То бок, напрыклад, можа быць, проста трэба пабудаваць нейкую краму бліжэй да людзей дадатковую. Ці можа, ну, что-то там зменшыць патрэбу ў нечым, каб людзі не ехалі туды. Ці можа прапанаваць варыянты бліжэйшага там абслугоўвання нейка. І толькі ў самы апошні момант это ўжо тады ўжо будаваць это там дарагую новую дарогу. І вот это скарачэнне выкарыстання вельмі часта пішуць пра вот это, як людзі перавыкарыстоўваюць, ну, збытачны такі спажыванне звыш таго, што рацыянальна, то, напрыклад, выкідваецца многа ежы, яна псуецца, там нават і калі і не псуецца, не паядаецца или выкідваецца многа яшчэ нешта, і можна зменшаць вот это. Рэюз, выкарыстанне іншым метадам, ці выкарыстанне прадмета, які ну, ўжо не патрэбны ў гэтай якасці. Сюды ўваходзіць і repurpose, это перамяняць назначение этого предмета. Это вы можете бачыць часто у нейкіх таких сучасных дизайнах інтэр'ераў, ці там што, калі нейкіх паддоны, поддоны, напрыклад, которые транспортируют грузы, ці нейкія кавалкі дрэва неапрацаванага, ці нейкія скрынкі ад садавіны, гародніны, іх выкарыстоўваюць у якасці,
Ну, патрэбных элементаў, з іх робяць сталы, крэслы, нейкія ложкі, і всё это нармальна выкарыстоўваецца. Вельмі тут блізка тэма адначасова зберажэння культурнай спадчыны. Таму што вот калі адбываецца вот это reuse і repurpose, то так-то, напрыклад, навошта нам там патрэбна нейкая газавая або керасінавая лампа. Можа, яна там нам так і не патрэбна. А яе можна выкарыстаць як элемент дэкора, як і можа нейкім чынам выкарыстаць як электрычны свецільнік пераабсталяваць, можна там нейкае прыціскаць што-небудзь і так далей, но можна. І зберагаецца такі элемент культуры тых часоў. Так я аднойчы сустрэў у Англіі такі падыход, што было напісана: як знайсці дом сваёй мары, там, і там хантинг на дом сваёй мары, паляванне. І много расказваецца аб гэтым. І вот вы знайшлі нейкі, былая частка там чыгуначнай станцыі, застаўся частка доміка. Ой, это ж просто клад, што вы знайшлі. Але зараз з ім трэба працаваць вот менавіта так, каб зберагчы кожную вот этую гістарычную, ну, пылінку на гэтым якая была на гэтым будынку. І там кажется, напрыклад, вот цэгла там выветрылася в нейкім месцы, так вы не бярыце, не ляпіце просто там, што ёсць, ці купілі там, зрабіце, каб было аўтэнтычна. Па-першае, у Англіі вельмі много рынкаў, базараў, дзе прадаюць старыя часткі. Іх калі зносяць дамы, то разбіраюць, ну, всё там на часткі. Там можна купіць і цэглу розных часоў, і там нейкія рамы для вокнаў, і всякія шпінгалеты, закрывалкі там і так далей. І потым аднаўляць тое, што у вас паламалася. І вот яны кажуць, вот выветрылася цэгла. Вы што зрабіце? Вы акуратненько достаньте все, весь остаток, зрабіце, каб это было вот квадратна это. Потым пойдзіце на такі рынок, пашукайце ў адпаведнасці з той датай, якой быў пабудаваны гэты дом. Калі вы не знайшлі, кажуць, у нас ёсць ужо такі сервіс. Спецыяльныя арганізацыі прапануюць сервіс стварэння аўтэнтычнай цагліны тых часоў, калі вам трэба. Это вы прыходзіце туды і кажаце, вот у мяне будынак там 1800 года. І там вот цагліна, так, у нас ёсць рэцэпт, як тады рабілі, і яны робяць это. Конечно, будзе каштаваць дорага. Это ясно, можа нам не па кішэні. Але, ну, это просто падыход, як скажем, такі. Але і все, потым сама вот это раствор бетонны, не бетонны, а там ужо, значит, нейкі іншы тады быў, і ставіцца ўсё як было, і у вас аўтэнтычны момант. Кажуць, калі дошка нейкая адвалілася ад гэтага вашага дома, то, ну, дошка згніла, ну, нічога уже не зробіш. Так, дошку трэба взять новую. Ну, бярыце дошку, там можна такую, которая просто пачарнела ад свайго часу, калі там. Але калі тая дошка старая была прыбіта на цвіку, які саржавеў, пагнуўся, але яшчэ цэлы, то вы зрабіце дзірачку у этой дошкі і выраўніце стары цвік і забіце яго туды, каб цвік застаўся на тым же самым месцы. І вот такія падыходы, яны класныя. І на самой справе я назіраў у Беларусі вельмі такія непрыемныя моманты, калі мы часта расказвалі, бывала, ой, вот чалавек купіў стары дом, там, напрыклад, 1920-х гадоў пабудовы, такі пабудаваны ў стылі там тых часоў, з такімі вітымі драўлянымі лесвічкамі, там, і з цікавымі вокнамі, з нейкімі таксама такімі закрыўкамі і все. І зрабіў там еўраремонт.
все это старое, так скажем, что можно было, вынял, обшил там гіпсакартонам і, значит, пафарбаваў і, ну, атрымаўся, канешне, ну, згубіў многа. І нават такое было, прыклад, калі мы вывучалі аграэкатурызм у Польшчы першыя гады, это было таксама недзе на пачатку 2000-х гадоў, і ездзілі туды, і там у Белавежы рассказали, это на тым баку Белавежскай пушчы ў Польшчы, рассказали такую гісторыю, што адна бабуля здавала свой домик драўляны турыстам нямецкім, яны туды ездзілі, любілі жыць, фатаграфавацца на фоне вот этой бярвенняў этих старых, на фоне такой сцяны, а яна накапіла крышачку грошай і зрабіла этот самый, як-то ён называется, шалёўку такую пластиковую на этом, на своем доме. І калі яны прыехалі туды, сказали: а боже мой, а што, пані так збяднела, што не можа падтрымліваць дом у тым стане, як быў, што ўжо схавала за гэтым танным пластикам. Ну, говорю, так да вас же зараз і турысты не будуць ездзіць, таму што это уже не тое. Таким чынам, тут вельмі много такая тэма цікавая, што і бывае, канечне, у нас будынкі нейкія знішчаюцца, зносяцца там і так далей. Я бачыў, напрыклад, у Ізраілі вельмі цікавы быў прыклад, што у іх таксама была частка руін, которые немагчыма было, значит, ужо аднавіць поўнасцю. І яны просто зрабілі на той час як бы такую мяжу, прамалявалі таким явным там чырвоным колерам мяжу паміж старым і новым. І вот атрымалось так класна, што вот ёсць старое, вот яно засталося. Так, яно мала што засталося, але яно ёсць рэальна, вот. І былі турысты там, канечне, вельмі задаволены такім падыходам. Ну і рэцыклінг — это ўжо як апошняя частка этой дзейнасці. І тут мы можем уже казаць пра цыркулярную эканоміку, якая закладывае вот асновы таго, што каб ужо думаюць пра то, што людзі, што а што будзе, калі, напрыклад, будынак этот, который мы сёння будуем, калі трэба будзе зносіць, колькі патрабуецца рэсурсаў аддаць там таму чалавеку, хто будзе это рабіць. Напрыклад, это то самае адносіцца і да дзяржавы. Я вот жыў у месцы, дзе зносілі адзін такой чыгуначны мост недалёка ад вакзала. І там будавалі новы праспект, такі пуцеправод, і зносілі этот мост. Там некалькі месяцаў працавалі некалькі экскаватараў з адбойнікамі такімі. Это гул стаяў день и ночь. Там для того, чтобы разбить это, потребовалось столько энергии, высилок, и там затрат, и зарплат, и всего, как вот разбить эту основу того моста. Потому что тогда не лечили, ну, в советском периоде побудованы, налили с запасом этот бетон и так далее. Але, коли мы говорим про таких гаспадарчы падыход, падыход звязаны з устойлівым развіццём. І зараз я ўжо ў Германії бачу, яны пракапалі вялікі глыбокі катлаван, робяць падмурак, здаецца, просто заліваюць, але не заліваюць, яны там мембранамі ўсё як бы раздзялілі, паўставлялі ушкі такія, куды цепляць, калі што, праз не ведаю сколькі, праз 100 гадоў, калі будзе, можа, 200, калі будуць разбіраць это, што не взрываць, каб можна было ўзяць, подцапіць на кран і эти кубікі эти зноў дзе-небудзь выкарыстоўваць. То бок ресурсаў тут вельмі много, эта тэма такая вельмі актуальная. І яшчэ вельмі цікавы момант, звязаны з нашым жыццём, это адпачынак і хоббі. Якраз напярэдадні, калі я рыхтаваў это, я сустрэў такі артыкул у англійскім там сайце, называется «Топ-10 устойлівых хоббі». Бачыце, займаюцца такой тэмай, то бок это не тое, што толькі мы тут с вами вырашылі паговорыць, оказывается, вязанне вон.
этими прутками. Это один из самых первых устойчивых хобби, которыми, ну, тут и ствараецца новый предмет, и, скажем так, добра для здоровья, там успокаиваешься, и материалы, можно старую нейкий свитер распустить и связать носки, и пошло, и пошло. Тут вельмі много. Потом выращивание продуктов. Это в широким таким сенсе выращивание продуктов, что ну, многие выращивают на окне, на подоконнику, на балконе, там все. И у этим самым, у тым же самым рекомендациях Нотингема, про которые я казал, что 100 корыстных парад на будущее 100 годов, там было так само написано: выращивайте столько продуктов харчевания для себя, колькі вам не цяжка это рабіць. Вот просто, калі у вас ёсць там дача, калі вы не хочаце эти звяцца, у вас много працы, ну, але маленькая грядка добра, ці некалькі дрэваў не пашкодзяць і знойдзецца у вас некалькі хвілін, каб з імі там пабыць. Далей яны прапануюць йога, шпацыры і нават такі моманты, як вон вырошчванне матылькоў монархаў. Оказывается, это такі, ну, это у нас мало хто этим займаецца. Потым збор смецця, калі яны бегаюць ці ходзяць по паркам і збіраюць як хоббі. Медитація. Вот цікава, рабіць эко-цэглу і будаваць яе. Оказалось, это эко-цэгла, это не просто цэгла, а это пластиковые, як бы такие бутэлькі і кантэйнеры, которые яны набіваюць і, ну, пластикам так, каб ён было цвёрда, і потым выкарыстоўваюць у будаўніцтве як такое, ну, бут такі, замест каменя, які мы робім. Перашыў адзення, паміж іншым, это вот такі тренд ёсць зараз таксама у развітых, эканамічна развітых краінах, калі я сустракаў, дзе я сустракаў, у Германії. Таксама такая невялічкае атэлье, і бачна праз вакно нават, што вот мы тут перашываем, там джинсы, все, я туды зайшоў, там одна жанчына маладая, яна кажа: так, я вот тут працую, вечарам далучаецца яшчэ група маіх сябровак, такое нешта накшталт клуба, там кружка, а нам нясуць, аддаюць нейкую адзежду, джинсы асабліва, і мы з іх перашываем. Я паглядзеў, там эти вот ці-шорткі такія прадаюцца, і цена такая вышэй, чым у таких звычайных крамах. Але яна кажа: ну, калі мы прадаём яшчэ што-то дадаткова, то мы глядзім на тое, чтобы это была там эко-френдли, там fair trade, справедливый гандаль, чтобы была реально выращенная продукция, якая не привезена з далеких краін, где яны там вырубили лясы и выращивают бавоўну, а где-то у нас и так далее, то больше отказные такие подходы. И готование ежи. Вот тут у нас у межах виртуального университета выступаў со сваімі выступамі спадар Мікола Матрунчык, з якім мы часто супрацоўнічаем, то ён, вот это яго тэма, ён займаецца як хоббі, і это дае прыварак і да яго бюджэта. Ну, яго много такого. А на самой справе пачынаць это можна. І хоббі это на самой справе такое, ну, одно з самых запатрабаваны, ну, вернее, не хобби запатрабаваны, а навык гатавання ежы. Это то, чаму хочуць вучыцца зараз у заходняй Еўропе. Вот мне прислала моя знаёмая пералік таких тэм, чым займаюцца народныя школы Германії, якія асноўныя тэмы, за што людзі хочуць і могуць плаціць і плоцяць грошы. Першая адна з тэм – это гатаванне ежы. Прычым самая там топ – это як прыгатаваць просты сніданак. Вот там яешню, там что-то такое, омлетик, сырники – это уже высший пилотаж, напевно, там что-то такое. Вот. И за этому вучатся, этим займаются. Мы бачили там аднойчы на улице, не на улице, а там такая крама по продажу этих самых грилей. И эти грили, значит,
ну, продаются, продавцы придумали, что не просто продавать, а еще и курсы. Заодно для як карыстацца. І вот там іх адзелі ў такія прыгожыя фартушкі, там нейкія чэпчыкі далі, значит, раздалі піва. І вот такі шэф там уже повар вучыць іх, як што ўключаць, чым паліваць там і так далей. І все вельмі задаволеныя. З майго пункту гледжання сюды можна дадаць яшчэ такія моманты, которые я сам займаюсь, которые мне цікава і персанальна, што кожны тут выбірае сам, напрыклад, калекцыянаванне. Вот это вот калекцыя. Я, напрыклад, цікаўлюся рэчамі, зробленымі з дрэва, которымі карыстались раней нашы продкі. Як это было вот калі нашы нават там нейкія арудзія труда нашы вырошчвалі ў лесе, калі трэба было зрабіць з трох там такую вілы з трыма канцамі, так яны шукалі такую дрэўца, дзе тры галінкі, і выроўнівалі, высушвалі, каб яно было, і вось атрымлівалася так па многім паказчыкам. Так будавалі вот, ад самых там сахі, от ручек все розных, тогда вот это, я лічу, это такая таксама тэма жыцця чалавека з прыродай, вельмі блізка да тэматыкі ўстойлівага развіцця. Краязнаўства. Таксама у нас ужо былі прыклады нейкіх прыкладаў па краязнаўству. Калі мы пачыналі адзін з першых праектаў у Беларусі у 2004 годзе, прыкладна, это 20 гадоў уже там, у Дзесне, в маленькай горадзе, самым маленькім горадзе Беларусі, каля 1500 чалавек там жыве, то там запрасілі да ўдзела і запрасілі на такое сход, ну, да, нават не сход, а просто такое на знаёмство людей с суседних сельсоветов. И пришла одна женщина, которая, оказывается, ее хобби, она сама наставница математики была в той час, а хобби краязнаўства. Яна ведала там, дзе якія каменныя крыжы ляжаць на ўскрайку леса, которые сцягнулі з поля, дзе якія там балота такія ёсць цікавыя, которые значит, з гісторыяй, которую можно рассказать, и она там водила, а вот тут вот некая гаючыя балотныя воды, а вот здыміце зараз абутак і ідзіце басымі, тому что это будзе карысна для ваших ног и там и так далей. И вот по этой тематице, конечно, вельмі много момантаў, якія працуюць на тэматыку ўстойлівага развіцця. Я асобна выделіў сад-гарод, потому что там было падобна, что вырошчванне для себе. Але сад-гарод это не просто вырошчванне, это яшчэ і частка такого хобби, дзе можна, напрыклад, вырошчваць нешта прыгожае, займацца ландшафтным дызайнам. Ёсць прыклады, калі нашы люди, которые переезжали у вёску ці нават на лецішчах, пачыналі, напрыклад, я чуў пра адну, которая занялася абрэзкай дрэваў, такой мастацкай абрэзкай. І яна навучылася так класна гэтыя дрэвы абрэзаць, яна так прыгожа, што да яе сталі прыязджаць, яна адкрыла агратурыстычную сядзібу ў сябе, сталі прыязджаць турысты не проста адпачыць, а навучыцца, як яна працуе з гэтым. І тут ўжо таксама вот в этом нашай размове такія моманты, якія пераходзяць ужо ў іншую тэму бізнеса, і мы пагаворым пра гэта больш яшчэ потым, наступны раз. Але ну, тут вот сад-гарод это такая тэма, я лічу, таксама класная. Ну і сумесныя справы на карысць мясцовай супольнасці. Это тое, што самае як бы цэнтральнае – это распрацоўка стратэгій устойлівага развіцця. І тут былі ну просто такія цудоўныя прыклады таго, як людзі казалі, што ну я просто, калі мы пачалі працаваць, напрыклад, адна расказвала удзельніца распрацоўкі стратэгіі ўстойлівага развіцця для Фаніполя, горад пад Мінском.
І яна сказала: "Калі мы пачалі працаваць, то я у прынцыпе ўпершыню ўбачыла вот свой горад па-іншаму, Фаніпаль. Што я не ўбачыла яго не то, што і там месца, дзе я там, адпачываю, сплю, жыву і потым еду на працу ў Мінск. І это для мяне весь этот горад быў як дарога ад станцыі да станцыі дадому. А я паглядзела на яго як на такое цікавае, гістарычнае, што можна тут зрабіць, а мы там так працавалі, задавалі. О, так тут же такія і гісторыі ёсць, нейкія прыродныя моманты, і цудоўныя людзі, і магчымасці. Ну, і это змяніла жыццё, это дадало фарбаў у это жыццё і дадало нейкіх новых накірункаў. А вот было так, што вот мястэчку Жалудок у Щучинскім раёне, там много працавалі, там у меня сябры. И люди, вот, которые зацікаўленыя ў гэтай рэалізацыі, аб'ядналіся для праектаў, пісалі заяўкі. І там, напрыклад, такое есть, што абсталяваная пляцоўка для правядзення фестывалей. Яны кожны год праводзяць фестываль кветак. Ну, не скажу, там ўжо такі, ну, просто супер-супер. Але цікавы мясцовы фестываль, там свая атмасфера такая локальная. Там людзі таксама, ну, нешта прадаюць сваё, нешта выступаюць, вельмі цікавыя бываюць конкурсы, там пякуць нейкія пірагі. Ну, это у іх стала такой візітнай візітоўкай. І там адначасова на плошчы гэтага мястэчка зараз такі з камянёў зробленыя скульптуры, а яны зрабілі там пленэр тых скульптараў па камяню. І там нейкі цмок, там, калі патрымацца за яго рог, то будзе там шчасце ў каханні, яшчэ нешта. І это зрабілі самі людзі дадаткова к бюджэту дзяржаўнаму і так далей, і самі займаліся. Паміж іншым, яшчэ выдалі некалькі кніжак пра гісторыю гэтага Жалудка з такімі цікавымі гістарычнымі фактамі. А это таксама маленькі пасёлак, што-то каля 2000 насельніцтва. Я напісаў быў такую брашурку «100 крокаў да ўстойлівага развіцця нашага мястэчка». Там вот я сабраў много такіх прыкладаў, калі вы хочаце, ёсць. І там будзе потым спасылка на сайт арганізацыі Куна нямецкай. Мы там з імі супрацоўнічаем па іншым праектам, але яны сказалі, можете перадаць нам нашы публікацыі, і мы там іх размясцілі. Такім чынам далей ідём. Вельмі асобна і такім знакавым месцам у этой працы у уплыве ўстойлівага развіцця на дзейнасць і такая аб'яднанне момантаў устойлівасці і іншых такіх актыўнасцяў ляжаць у турызме. Это целая, ну, можно тут проводить асобныя канферэнцыі менавіта по устойліваму турызму. І я сваю, напрыклад, дзейнасцю гэтаму абазначыў апошні час, што я займаюся вандроўкамі за устойлівым развіццём. Это у мяне частка устойлівым турызму. Я там шукаю, звяртаю ўвагі. Паміж іншым, мяне нават недавно здзівіла. Я ехаў там на аўтобусе на міжнародным, і жанчына там ехала з Расіі, адкульсьці, і кажа: «Ой, я вот езжу там. Я кажу: «А чаго, а што сэнс вашых паездак? Чым, што вы тут?» Яна неяк так замаўчала, ну, а потым проехала і кажа: «Я хочу вярнуцца да нашай размовы. Вот я ўжо за гэты час у акно ўбачыла, што яны там, напрыклад, не садзяць агароды перад будынкам палякі, там мы на Польшы ехалі. Там яшчэ нешта такое. І яна пачала глядзець на вот тое, што яна раней хацела, ну, прыгожа. Ну, думала, як людзі кажуць: «О, прыгожа». А трэба ўглядацца, глядзець і думаць, а што ж тут такое можа і карыснае, і цікавае, і нейкае арыгінальнае. Вот это. Ёсць рэгенератыўны турызм. Таксама это калі аднаўляюць тое, што знішчана людзьмі, ці проста яно знікла нейкім чынам. Это самы просты прыклад, і я удзельнічаў у такіх акцыях, это пасадка дрэваў. Калі ты прыязджаеш
Я приехал в Израиль по поездке, нас повезли по местам там Иисуса Христа и так далее, показали все. И потом сказали, вот, а зараз вы посадите тут древца. И тут, коли оно будет под номером, под вашим прозвищем, это ваше будет такое персональное древо, потому что вы заплатили со своей поездки, хотя это у нас была конференция, она там спонсировала. И, значит, и вот, а я пытался, что у меня за древо хоть, скажите. И они сказали, этот, орех, короче, кажется, миндальный орех там будзе вырастать на тым дрэве. Ну, напэўна, уже прошло гадоў 5, можа, ўжо ёсць і арэхі. А у нас это можна рабіць вельмі многа. Валанцёрства вельмі добрая тэма, звязана з турызмам, можна вандраваць і заадно займацца валанцёрствам. Я ведаю одну арганізацыю у Уэльсе. Я там быў выпадкова, правда, 2 разы нават. І называлася Center for Alternative Technologies, СКАТ, Цэнтр альтэрнатыўных тэхналогій. І яны функцыянуюць як кааператыў і вучаць людзей вот, практыкам устойлівага развіцця. Там ёсць кампаставанне, там ёсць нейкія альтэрнатыўныя крыніцы энергіі, там ёсць вырошчванне раслін і так далей. І там можна быць валанцёрам. Але яны сказалі, ну вы так скажем, калі захочаце быць валанцёрам ці вашы хто-то знаёмыя, то з пачатку года мы пачынаем запіс. Кажуць, к весне там нават ужо к сакавіку уже ўсе месцы занятыя валанцёрскія. И это на самой справе такая, ну, такі цікавы напрамак, тым больш, што валанцёрства об этом мы будем говорить на наступным занятку, что это таксама шлях да кар'еры. Многія, я ведаю, зрабілі сабе добрую кар'еру, пачынаючы з валанцёрства. В устойлівым турызме есть яшчэ классная тэма устойлівыя атэлі. Вот это, ну, так, напэўна, люди, которые працуюць у гэтым бізнесе, адчулі вот эту попыт людзей на такое вот устойлівыя прыродна зберагаючыя падыходы. Яны пачалі займацца там укараненнем нейкіх новых падыходаў. Зараз глядзіце, я памятаю, пачыналась, калі першы раз на нейкім ложку, ой, это я уже зайшоў уперад, на нейкім ложке ў атэле убачыў такую буклетик или там картонка такая написана. Калі вы захочаце, каб вам памянялі там ручнікі у ванным пакоі, то кіньце іх на падлогу, а не вешайце так. Тады мы вам памяняем. Зараз уже пишут, дают такие, что повесьте на ручку, и калі вы там живете 1-2 дні, вы акуратны, вы там амаль не бываете, то не трэба уборку кожны дзень рабіць, перасцілаць вам усё. Что там, навошта это трэба? І у іх ёсць спецыяльныя, яны на ручку звонку на дзвер павесіў, і ўсё, ты эканоміш ресурсы, ты, ну, дапамагаеш, это лишняя стирка, хімічныя пральныя парашкі і ўсё на свеце. Ну і так много таких падыходаў. Ёсць цэлыя сертификации таких устойлівых отелей. Я был в Швеции, там называется белый лебедь, здаецца, такая сертификация. И они пишут про свои вот такие падыходы, что мы тут разделяем смецці, мы тут не выкарыстоўваем хімію, мы выкарыстоўваем арганічную ежу прямо з мясцовых там фермераў, мы там выкарыстоўваем будаўнічыя ремонтныя матэрыялы нейкія таксама такія добрыя, і что там еще, ну вот много такого. Пральныя парашкі нейкія не шкодныя, там вода нейкая іншая, значит, і кажуць, і цена у нас такая ж самая, як і ў суседніх отелях. Выбирайте. Одна моя знакомая, значит, рассказала, что нават на лифт уже начинают вешать такую эту надпись, что идите пешу. Одна поездка на лифт на 10-й поверх это равносильно зарядке вашего телефона. Ну, кажуть, бывае далекавата і цяжка, але так, ну, правакуе на добрыя учынкі. І яшчэ хуценька пра тое, што я ўжо бачу, мой час сканчваецца, мы пагаварыць яшчэ хочам.
Пра тое, што вот многае з таго, пра што казаў я, і оно неяк супала. Я вот не придумаў это на міжнародным арэне, а толькі такі ў сваіх рамках. А ў гэты час 2 гады таму придумали шведы, шведскія актывісты і вучоныя, потым далучыліся амерыканскія, і оксфордскія і іншыя, придумали такую з'яву. Inner development, не з'яву, а рух такі стварылі нават. Мэты ўнутранага развіцця. Было на падставе многай аналітыкі, яны зрабілі такую выснову, што слабо реализуются вот эти мэты устойлівага развіцця, і одной з прычын таго, што людзі самі па сабе, як індывідуалы, мала ўдзельнічаюць у гэтай справах. Яны самі мала мяняюцца. Яны застаюцца такімі, планы нейкія грандіозныя, а людзі самі свае паводзіны не мяняюць і так далей. Яны придумалі 5 напрамкаў этих унутранага развіцця для рэалізацыі мэтаў устойлівага развіцця. Таксама я паглядзеў, ну проста ў мяне стырылі ідэю пра эту самых 5 прынцыпаў устойлівага развіцця, як 5 пальцаў адной рукі. І вот яны, так, это на ангельскай мове, а тут я пераклаў ужо на беларускую, і вот яны зрабілі 5 таких калон, па якім і зараз ужо праходзяць сустрэчы, ствараюцца хабы. І я там зарэгістраваўся як беларускі хаб устойлівасці, калі што, далучайцеся, трэба яшчэ дазнацца, як это там трэба далучацца. І вот быццё, бачыце, адносіны да сябе, там унутраны компас накіраванасці на гэта, цэласнасць, сапраўднасць, адкрытасць, самасвядомасць, прысутнасць. Потом, як думать по-іншаму, что критичное мышление, усведомление, что это процессы складанные, думать про перспективу. Я заўсёды казаў, думать, рабіць стратегії, а не планы, доўгатэрміновыя, надаваць сэнс і бачанне. Бачыце, вот, і тое, што я вам казаў, што бачанне спачатку, таму што інакш складана прыйсці да нейкага выніку, калі у вас не будзе бачання. Яны дадаюць яшчэ сюды адносіны, клопат пра іншых, удячнасць, контактаванне, сціпласць, эмпатія, вот это суперажыванне, спачуванне. Потым тое супрацоўніцтва, которое мы казалі, што у нас прынцып быў, это партнёрства, а тут назвалі супрацоўніцтва, сацыяльны навык, камунікацыі, навыкі сумеснай творчасці. І вот я быў пару гадоў таму ў Іспаніі, можа ўжо больш, чым пару, можа ўжо пад 5 падходзіць, час ідзе хутка. І нам расказалі, як зараз там рыхтуюць малых дзяцей зусім да вот прадпрымальніцкай дзейнасці. Ёсць такія як бы установы, которые вучаць прадпрымальніцкай дзейнасці і пачынаюць зусім малога ўзросту, можа з 5 гадоў, калі дзеці толькі такія першы клас там і раней. І яны кажуць, мы адразу робім групавую працу, каб былі навыкі сумеснай творчасці. Таму што працяглы час было такое, што у капіталістычнай сістэме толькі ты сам можаш дабіцца. Не вер нікому, ідзі, змагайся, і все астатнія это ваўкі у гэтай бізнес-лесе. Кожны чалавек чалавеку воўк. Зараз змянілася сітуацыя. І вучаць разам маленькіх дзяцей, каб яны выдалі па вынікам навучання групавы прадукт, каб яны вучыліся паміж сабой, каб яны былі, вот тут далей ідуць, міжкультурнай кампетэнцыі, каб іх фарміраваўся давер. А давер это тое, што губляецца вельмі хутка і вельмі і бывае, што мы яшчэ не можам, пасля таго, як у нас там ёсць гісторыя савецкай улады і якіх-то там тэрораў сталінскіх і так далей, то это яшчэ можа і жыве ў нашых такіх нейкім падсвядомасці. А мне памятаю я працаваў у міжнароднай фінансавай карпорацыі, адзін хлопец амерыканскі напісаў характарыстык, там тое по прафесіянальнай, там што піша, а потым піша, там Олегу можна давяряць вялікія сумы грошай. Я не прасіў яго і даже здзівіўся, што ён такое пісаў, але это важно для вот этого. І у тым ліку, калі мы ўжо будзем гаварыць пра бізнес потым, што нават проста паціснуць руку, это азначае там, дзе ёсць гэты давер, это лічы, што падпісалі і паставілі
печатку. Ну і дзеянне, кіраванне зменамі, мужнасць, крэатыўнасць, аптымізм, настойлівасць. Вот такія класныя моманты, яны зараз сустракаюцца, это людзі рэгулярна, которые ўжо ну, па ўсім свеце вот ёсць хабы такога, вельмі многа там такія на персанальныя. Калі глядзіце на вот этом, на іх сайце, вон там унізе напісана. Ну, як быць у трендзе такіх паўсядзённым жыцці, традыцыйныя падходы, цікавіцца, вывучаць яе. Вот я казаў, дзе нашы кніжкі і вот эта вот арганізацыя Куна SDGDE, сайт, дзе можна знайсці многія публікацыі і так далей. Потым распрацоўваць чек-лісты, прытрымлівацца. Мне вельмі падабаецца вот это падыход чек-ліста, таму што ён, ну, у нас там пракрастинацыя, розныя нейкія заняткі, многа чым займаемся. А вот составіў чек-ліст і глядзі, як яно там. Раз, два, тры, прабегся і ўсё. Знайсці аднадумцаў, абмяркоўваць, дзейнічаць, напрацоўваць уласны досвед і фіксаваць яго таксама. Вельмі важна, не і потым дзяліцца. Вот мы сейчас падзелімся. Вучыцца ў прыроды, назірайце за прыродай. У мяне іншая ёсць адна такая презентация, где я рассказываю много про то, что это будет у нашей вот этой книжки есть. Яна там таксама на той сайце ёсць вясковая самазанятасць на прынцыпах устойлівага развіцця. Там PDF фармат ёсць, там хлеб уже нейкі падаюць Людміле. О, бачыце, добра. Так что не пропустим тут нашу вячэру. І вот такім чынам прачытайце нашу новую кніжку, зрабіце персанальны свод-аналіз, пра гэта пагаворым 3 снежня, распрацуйце ўласны образ жадаемай будучыні і прыходзьце на наступную сустрэчу 3 снежня.